Ребята, ну, спасибо, что вы сегодня согласились со мной пообщаться. Мне бы хотелось узнать, вот что вы думаете о вообще ситуации в Беларуси сейчас? Е, Ну, Гэта я вем, гэта не вельмі ведаю, што цікавае. пачаць. Гэта вельмі цікавае пытанне. А ці было гэта ввогуле спадзявана? Для мяне не. Для мяне не. Мяне беларусы вельмі здзівілі, вельмі прыемна мяне здзівілі беларусы. Ну і хаця з другога боку, сапраўды рэйтынг Лукашэнкі ніколі не быў такі нізкі. І гэты бунт ён наспяваў у беларусах на працягу шмат гадоў. Але ўсё роўна мяне беларусы здзівілі той салідарнасцю, якой не было да гэтага, калі людзі бачылі праз вокны, як б'юць людзей і папросту адчынялі пад'езды, каб схаваць людзей. Калі людзі выказваюцца публічна, ведаючы, што іх звольняць, гэта сапраўды аб нечым кажа, што, напэўна, прыспеў час. Я ўжо памінаю тое пытанне, што ўлада дзеючая проста нелегітымная, і гэта не проста словы, гэта можна назбіраць безліч довадаў на гэта. І прычын, чаму дзеючая ўлада, чаму прэзідэнт Лукашенка нелегітымны прэзідэнт. Але вядома, можна, нават маючы рэйтынг 3%, як бачым, можна трымаць уладу, прымяняючы сілу, гвалт, рэпрэсіі. І дзякую ўсім беларусам, якія робяць усё, што могуць. Мы са свайго боку робім, што можам. І салідарнасць — гэта тое, што нас можа выратаваць. А як даўно вы ўжо у Ландыне? Так, са снежня 2006 года. То już sporo. Уже, так, 14 год. А может быть, хотите штосьці перадаць жыхарам Беларусі? Тым, хто разумее, што адбываецца ў краіне, і тым, хто змагаецца за свабоду, хачу перадаць, па-першае, падзякі, словы падтрымкі, словы салідарнасці тым людзям, якія маюць адваротны бок, адваротны пункт гледжання. Я хачу параіць паглядзець на рэчы па-за той прапагандай, якую яны, напрыклад, бачаць з дзяржаўнага тэлебачання. Гэтыя там страшылкі пра русафобію, што там рускамоўных будуць, не ведаю, ганяць, зачыняць, не дазваляць. Я размаўляю па-беларуску, для мяне гэта было заўсёды натуральна. Я сам з вёскі, Пінскі раён, вёска Сошна, Прывітанне. Я хадзіў у беларускую моўную школу. Я памятаю яшчэ свае часы ў школе. Я слухаў радыё «Сталіца». Гэта адзіная беларускамоўная станцыя, якую можна было лавіць. Адзіная FM-станцыя, якую можна было лавіць у раёнах. Я вельмі цёпла ўспамінаю тэлебачанне таго часу. Напрыклад, такія праграмы, як «Крок-2», там рок-каранацыі трансляваліся па тэлебачанню, альбо такія праграмы, як «Аўтапанарама». Увогуле нічога не звязана з палітыкай ці нейкія сацыяльныя праблемы, проста праграма пра машыны, такі беларускі топ-гір. Але быў па-беларуску, і гэта было так натуральна. І гэта проста выдуманыя нейкія страшылкі, што там пужаюць 90-мі гадамі, што там цкавалі рускамоўных, нічога такога не было. Просто ситуація, калі я вже почав говорити про мову, ситуація, яка є у Білорусі сьогодні, люди, які хочуть, жадають, наприклад, отримувати едукацію по-білоруську, вони просто такої можливості не мають.
І я вельмі спадзяюся, што зменіцца ўлада і папросту у людзей будзе выбар. Людзі, якія хочуць даць дзяцей у беларускамоўны клас, яны будуць мець такую Будеш мець магчымасць. такую магчымасць. Ну. Ніхто не кажа пра нейкія рэпрэсіі супраць рускамоўных, апроч Лукашэнкі і яго памагатых. Гэта чыста такі прапагандысцкі прыём, такая страшылка. А што пані Караліна на то скажа? Ну, мне вельмі падобныя адчуванні, падобная рэакцыя на падзеі ў Беларусі, таму што так, і мяне беларусы вельмі прыемна здзівілі. У прынцыпе, я належу да апазіцыйнага руху, не да апазіцыйнага руху нават, а да руху адраджэння ад канца 80-х гадоў. І пад гэтым сцягам і з гэтымі спевамі пагоні мы хадзілі на мітынгі ў той час, но тады нас была меншасць. Ад таго часу, ад 92-го года я жыву ў Ангельшчыне, і у мяне было адчуванне, што дзесьці беларускі цэнтр у Лондоне, гэта тое месца, якое трымае беларускую культуру, а людзі, якія з Беларусі да нас прыязджаюць, яны дзівяцца і кажуць, што як гэта магчыма, што ў Беларусі ніхто не гаворыць на гэтай мове, а тут у Лондоне гаворыць. Гэтыя ўсе гады ў мяне было адчуванне, што краіна, якая для мяне Беларусь, гэта ідэал, што гэта ідэал, якога насамрэч няма, што мая нацыя, яна спіць, альбо яе проста няма. І вось гэтыя падзеі апошніх месяцаў у Беларусі, яны паказалі, што нацыя нікуды не знікала, яна заўсёды была на месцы, яна як тая паненка у сонным лесе, яна прачнулася. Але яна жывая і была там заўсёды. І вось гэтая прыгажуня панна, яна цяпер пад бела-чырвона-белым сцягам. Я гляджу на гэтых людзей, я разумею, што ў мяне ёсць нацыя. Я таксама чую. Я гэтую песню, якую мы сёння спявалі, чула як дзіцёнак, таму што бацька мне спяваў як калыханку. Пагоню? Так? Пагоню. Бацька быў дысідэнт і купляў всю беларускую літаратуру, якую можна было купіць. На той час, нават калі яна была не вельмі якасная, часам казаў, не важна, што гэта не цікава, трэба падтрымаць. Адпаведна, хата была поўная беларускіх пісьменнікаў. І калі прыйшла перабудова і з'явілася магчымасць пачаць аднаўляць сваю культуру, мы з клубам «Талака» мы ездзілі па вёсках, збіралі этнаграфію, записывалі бабулек, ладзілі святы. І вось цяпер тая традыцыя фактычна ў Лондоне працягваецца, тому што мы робім купальні акурат у этнаграфічнай традыцыі з народнымі песнямі, з абрадамі. Тут цяпер у мяне такое адчуванне, што нас ужо не 20, не 20 чалавек, як было 20 год. Нас сотні, а ў Беларусі у нас сотні тысяч. To bardzo dobra wiadomość. Takie nadzieje.